Інфармацыйная карціна дня сённяшняга ў рэпартажах нашых карэспандэнтаў у эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Спроба ведаў. Першы этап рэпетыцыйнага тэсціравання па 14 прадметах пройдзе ў Беларусі з кастрычніка па снежань. Творчасць і дабрыня, якія мяняюць жыцце, дабрачынны марафон «Шар добра» стартаваў на Віцебшчыне. Аднаўленне храма ў Віцебшчыны. Унікальны праект запусціў Віцебскі медыцынскі універсітэт. Інвестыцыі і тэхналогіі ў сельскай гаспадарцы. Перспектывы сумесных праектаў вывучаюць на Віцебшчыне прадстаўнікі Кітайскай Народнай Рэспублікі. Адна са сфер інтарэсаў – вырошчванне гародніны і кветак. Дэлегацыя Паднябеснай азнаёмілася з работай і прадукцыяй прадпрыемстваў па вырошчванні гародніны ў Віцебскім і Аршанскім раёнах. Наведала лагістычны цэнтр. Адна з кітайскіх кампаній з правінцыі Шаньдун пабывала на дзяржаўным прадпрыемстве «Віцебскі зелянбуд». Абмеркавалі магчымае супрацоўніцтва ў галіне вырошчвання кветкавых раслін. Площадки подобраны, то есть альтернатива производства этих видов продукции в Аршанском районе, в Чашникском районе. Уже на базе действующих производств посетили Тепличный, Весна Энерго по производству овощей защищенного грунта, предприятие Рудакова, а также по выращиванию цветов наш Витебский зеленхоз. Соответственно, посмотрели те технологии, которыми пользуются сегодня, которые есть в Республике Беларусь, в частности, в Витебской области, сравнили со своими технологиями. Конечно, сегодня китайские технологии, они уже 4-5 поколения. Это как бы интенсивные технологии, инновационные, которые нам сегодня интересны. Также хочется отметить, что с китайской стороны тоже есть абсолютный интерес в создании здесь совместных производств по выращиванию этих видов растеневодческой продукции. И я думаю, что до 1 декабря 2025 года мы однозначно примем решение по созданию производства по выращиванию цветов и по выращиванию овощей защищенного грунта. Абмяркоўваюцца таксама магчымасці сумесных праектаў у торфаперапрацоўцы і будаўніцтве жылля. Супрацоўніцтва стане важным крокам у развіцці сельскагаспадарчай галіны рэгіёна і будзе садзейнічаць укараненню сучасных тэхналогій у вытворчасць. Спроба ведаў. Першы этап рэпетыцыйнага тэсціравання па 14 прадметах пройдзе ў Беларусі з кастрычніка па снежань. Пералік устаноў адукацыі, на базе якіх можна прайсці РТ, размешчаны на сайце Рэспубліканскага інстытута кантролю ведаў. Зараз у спісе па Віцебскай вобласці 24 пункты. У Віцебскім дзяржаўным тэхналагічным універсітэце і раёнах паўночнага рэгіёну. Для зручнасці абітурыентаў уведзена адзіная сістэма рэгістрацыі удзельнікаў рэпетыцыйнага тэсціравання. Неабходна стварыць асабісты кабінет на сайце Рэспубліканскага інстытута кантролю ведаў. РТ дае ўдзельнікам магчымасць азнаёміцца з тэмамі, тыпамі і формамі тэставых заданняў. Дапамагае ацаніць узровень ведаў па выбраных прадметах, вызначыць шляхі для больш эфектыўнай падрыхтоўкі да іспытаў і ліквідацыі недахопаў у ведах. А таксама дазваляе адпрацаваць навыкі па запаўненні бланкаў. Новый предмет, который у нас в этом году будет впервые, это история Беларуси в контексте всемирной. Вот мы будем проводить репетиционное тестирование по данному предмету. Регистрация на репетиционное тестирование у нас началась уже 6 октября. Первый день это у нас 25 октября. Мы стартуем с 25 по 13 декабря. Включили сюда же мы каникулы осенние, для того, чтобы все желающие могли пройти репетиционное тестирование. На сегодняшний день у нас уже зарегистрировано около 5000 человек тест. Хочется успокоить родителей. По возможности мы будем добавлять места для того, чтобы все желающие все-таки зарегистрировались, прошли тесты репетиционные, проверили свои знания. Другі этап рэпетыцыйнага тэсціравання пройдзе са студзеня па люты 2026 года, трэці ў сакавіку-красавіку. Кожны пункт вызначае свой графік правядзення і колькасць удзельнікаў выпрабаванняў па вучэбных прадметах. Актуальная інфармацыя размяшчаецца ў асабістым кабінеце ўдзельніка на сайце Рэспубліканскага інстытуту кантролю ведаў. Першае тэсціраванне на базе ВДТУ запланавана на 25 кастрычніка.
Творчасць і дабрыня, якія мяняюць жыцці. Дабрачынны марафон «Шар добра» стартаваў на Віцебшчыне. Віцебская абласная асацыяцыя мясцовых саветаў дэпутатаў праводзіць яго ў трэці раз. Рамеснікі, творчыя калектывы, установы культуры будуць вырабляць аўтарскія, унікальныя і арыгінальныя навагоднія шары. 11 снежня іх прадставяць на выставе «Аукцыёне» ў канцэртнай зале Віцебск. Набыць эксклюзіўныя навагоднія ўпрыгожванні можна будзе ў адным з гандлёвых цэнтраў горада. Атрыманыя ад продажу шароў грошы накіруюць на набыццё сродкаў рэабілітацыі для дзяцей з інваліднасцю. Па традыцыі да дабрачыннага марафону долучыліся вядомыя артысты з Беларусі і России. У нас уже более 30 шаров подписанных как раз-таки такими известными людьми. Это и Анатолий Ермоленко, Александр Солодуха, группа «Рефлекс», различные молодые исполнители, как Ваня Дмитриенко, Настя Кравченко. То есть большой список. Я думаю, что любому человеку разного возраста и интересов будет что посмотреть и приобрести на нашей выставке. Цель нашей акции марафона мы также не меняем. В этом году это будут конкретные дети, про которых мы расскажем немножечко позже, так как сейчас мы выверяем список, который нам предоставил Комитет по труду, занятости и социальной защиты. И далее мы будем рассказывать и показывать про деток, которым нужны какие-то конкретные определенные средства реабилитации. Долучыцца да дабрачыннага марафону, набыць свой шар і зрабіць добрую справу можна да 14 снежня. Аднаўленне храмаў Віцебшчыны. Унікальны праект запусціў Віцебскі медыцынскі універсітэт. Студэнты адправіліся на экскурсіі, каб пазнаёміцца з культавымі збудаваннямі прыдзвінскага краю. Маладыя людзі сустракаюцца з прадстаўнікамі духавенства і аказваюць дапамогу ва ўборцы і добраўпарадкаванні тэрыторый храмаў. Ініцыятыва аб'яднала каля 20 будучых медыкаў, сярод удзельнікаў і замежныя студэнты, якіх зацікавіла самабытная культура нашай краіны. Падрабязней раскажа Мікіта Пярцоў. Багатая гісторыя нашай краіны, спагадлівыя людзі і смачная ежа літаральна захапілі першакурсніка Віцебскага медуніверсітэта Ахмеда Аль-Сахлі. Таму уражэнец Лівіі разам з беларускімі студэнтамі прымае ўдзел у праекце па аднаўленні храмаў Віцебшчыны. Падчас паездак па паўночным рэгіёне зрабіў многа фота. Некаторыя з іх сталі часткай экспазіцыі, якая размешчана ў галоўным корпусе універсітэта. Я узнал больше про Беларусь, про погоду и так далее. И это было возможностью, чтобы отдыхать там в природе, знакомиться с однокурсником. Універсітэцкая ініцыятыва заклікана прыцягнуць увагу да захавання і аднаўлення святыняў Віцебшчыны. У рамках праекта студэнты знаёмяцца з архітэктурай, гісторыяй і духоўнай спадчынай розных мясцін. Падчас экскурсіі открывают для себя новые кутки прыдзвінскага краю. Это замечательная идея, на самом деле. Мы вообще поддерживаем студенческие инициативы, в частности, инициативы, которые способствуют повышению и культуры наших студентов и наших педагогов. И очень важно, с учетом того, что храмы все-таки это центры культурные, большей частью, формирования культурного наследия, это очень важно для нас. Поэтому, безусловно, эти проекты заслуживают особого внимания, и администрация, естественно, их поддерживает. Важно, что молодежь приходит в церковь. Это не только для самой церкви важно, но и для молодежи. Это очень важно, потому что молодежь здесь в церкви получает те знания, которые современное общество им не предлагает. Ну, например, в основном только от церкви мы можем слышать о том, что почтение к родителям – это наиважнейшая заповедь, фундаментальная заповедь, на которой строится все благополучие в жизни человека. Да? Верность в семье, любовь в семье – это тоже такие ценности, которые мы сейчас с вами в современном мире можем мало где услышать. Чарговы пункт студэнцкага маршруту кафедральны сабор пры Святой Багародзіцы. Спачатку экскурсія, затым уборка і добраўпарадкаванне тэрыторый, а яшчэ сустрэча з прадстаўнікамі духавенства. Я решила принять участие в этом проекте, потому что это интересно узнавать, интересно участвовать с обществом, взаимодействуя со священниками. Мы проводим интересные беседы, интерактивное участие, также участвуем в благотворительной деятельности, уборке территории. Примечательным является то, что этим проектом заинтересовались и студенты
иностранные студенты Витебского медицинского университета. Этот проект интересен тем, что они могут увидеть культуру Беларуси, прикоснуться к истории, не из окна экскурсионного автобуса, а непосредственно участвуя в благотворительных акциях, в том числе и по восстановлению храмов. Проект аднаўлення храмаў Віцебшчыны плануе выйсці за межы універсітэта і наладзіць супрацоўніцтва з іншымі ВНУ, арганізацыямі і грамадскімі аб'яднаннямі, каб далучыць да цікавай карыснай ініцыятывы як мага больш людзей. Мікіта Пярцоў, Константин Лебедзеў, навіны Віцебск. Открыты прием заявок на отборочный тур международного фестиваля сучасной хореографии IFMC-2025. Сёлета организаторы рыхтуюць вялікую программу спектакляў. Цэнтральнай падзеяй форуму стане конкурс. На гэты раз ён мае статус рэспубліканскага. Прием заявок на отборочный відэатур будзе працягвацца до 30 кастрычніка ўключна. Международный фестиваль сучасной хореографии пройдзе ў горадзе на Двіне з 26 по 30 лістапада. IFMC для Віцебска падзея чаканая. Танцавальны форум даўно заваяваў любоў прафесіяналаў і аматараў харэаграфіі. Спектаклі, экспазіцыі фота і мастацкіх работ, майстар-класы. Праграма фестывалю традыцыйна насычаная разнастайнымі праектамі. Сёлета ў двух раёнах Віцебскай вобласці зменшылася колькасць выпадкаў падзяжу буйной рагатай жывёлы. Пра гэта паведамілі пракуроры паўночнага рэгіёну падчас паўторнай праверкі сельгаспрадпрыемства ў Сенінскім раёне. Нягледзячы на станоўчую дынаміку, рэвізоры назіраюць сістэматычнае парушэнне. Невыкананне правілаў утрымання цялят, несвоечасовая ачыстка памяшканняў, пералік недахопаў можна працягваць. Як пракуроры сочаць за станам спраў у жывёлагадоўлі? У матэрыяле нашых корэспандэнтаў. У буйным сельскагаспадарчым прадпрыемстве Сенінскага района пагалоўе больш за 2000. Месяц назад пракуроры выявілі тут шэраг недахопаў, парушэнне правілаў утрымання цялят, несвоечасовая ачыстка памяшканняў і вываз арганікі. Мясцовыя спецыялісты аператыўна прынялі меры, каб выправіць сітуацыю. Акрамя таго, закупілі новае абсталяванне, аналізатар малака, пастарызатар і электронныя шалі для буйной рагатай жывёлы. На тэрыторыі фермы устанавілі камеры відэаназірання. Сёння гаспадарка працуе ў звычайным восеньскім рэжыме. На данный момент, значит, мы убираем кукурузу, уже 45% кукурузы убрано. Я думаю, что в ближайших 10 дней мы берем еще кукурузу, поэтому больших проблем с уборкой кукурузы я не вижу. Хозяйство работает на данный момент, продолжается сев озимых. Мы тоже планируем числа 10-11 закончить сев озимых. На данный момент поголовье практически дойное все уже стоит на стойлом содержании. Перешли плавно, много молока не потеряли. Единственная претензия, которую мы высказали у руководителей сегодня, это несвоевременный заказ дубликатов бирок идентификационных, а также нерешенность проблемы вывоза органики с территории фермы. Органика складируется в больших масштабах и в том числе попадает на прилегающую территорию. На тэрыторыі Сенінскага района 7 сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, якія займаюцца вырошчваннем буйной рагатай жывёлы. Рэвізоры праверылі кожную, знайшлі шэраг парушэнняў. Кіраўнікам далі час на ліквідацыю недахопаў да канца года. Паўторны кантроль не прымусіць доўга чакаць. Рэйды пракурораў працягваюцца па ўсім паўночным рэгіёне. В текущем году проделана масштабная работа по установлению и ликвидации преступных схем сокрытия падежа скота. Только прокурорами возбуждено 43 уголовных дела, всего же зарегистрировано 67 преступлений. Как результат, в статистической отчетности мы видим резкое увеличение падежа скота, потому что руководители вынуждены под страхом ответственности показать реальную картину. Гаспадарчы падыход і сумленная праца, як вынік захаванасць буйной рагатай жывёлы. Менавіта гэтага чакаюць ад сферы АПК супрацоўнікі пракуратуры. І толькі пры такіх умовах праверкі стануць не такімі частымі. Ілья Лопатинский, Антон Левин, навіны, Сенінскі раён. Доставили на берег. Ратаўнікі дапамаглі мужчыне выбрацца з выспы на заходняй Двіне. Інцыдэнт адбыўся сёння раніцай паблізу вёскі Букаціна ў Віцебскім раёне. Вясковец адправіўся на рыбалку на гумавай вёсельнай лодцы. Раптам адчуў недамаганне і змог даплыць толькі да астраўка. Гэта заўважылі выпадковыя мінакі і паведамілі пра здарэнне ў МНС. Супрацоўнікі даставілі мужчыну на берег і перадалі медыкам.
Спасатели напоминают гражданам о необходимости соблюдения правил безопасности при ловле рыбы, в том числе с использованием плавательных средств. Помните, что обязательным условием при выходе на акваторию является наличие надетого спасательного жилета. Это же правило действует при выходе на лед. Спасатели призывают граждан не рисковать своим здоровьем и не отправляться на рыбалку при плохом самочувствии. Берегите себя и своих близких, а в случае возникновения чрезвычайных ситуаций сообщите о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. С пачатку года ў вадаёмах Віцебскай вобласці патанулі звыш 50 чалавек, у тым ліку 2 дзяцей. Супрацоўнікі МНС выратавалі з вады яшчэ 34 чалавекі, сярод якіх былі і непаўналетнія. Выкананне элементарных правілаў уласнай бяспекі дапаможа пазбегнуць трагедыі. Напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. 4 каманды сабрала ў Віцебску першынство паўночнага рэгіёну па міні-баскетболе. Спрэчку на паркеце вядуць самыя юныя баскетбалісты. Гэта 10-11гадовыя юнакі. Для большасці з іх гэта першае афіцыйнае спаборніцтва ў спартыўнай кар'еры. За пуцёўку ў рэспубліканскі фінал змагаюцца каманды абласнога клуба па гульнявых відах спорту, прадстаўнікі Оршы, Віцебскага раёна і баскетбольнай школы «Аквілон». Турнір ладзіцца па кругавой сістэме. На базе каманды пераможцы будзе сфарміраваная зборная Прыдзенскага краю. Яна абароніць гонар Віцебскай вобласці на першынстве Рэспублікі Беларусь. Для многих детей это первые такие старты. И то, что это мини-баскет, где мы играем пятерками. То, что это, так сказать, коллективная игра. И мало того, что интерес проявляется, наверное, в том, что большая часть детей впервые получает соревновательный опыт. Для кого-то это первое соревнование. Ну, тренер говорил, надо стараться и играть командно. Лучше у нас получается пока нападение. Наша команда более маленькая с противником и быстрее. Наши сильные стороны – это проходы, передачи и дриблинг. Еще хорошо забрасываем. Тренировались хорошо, долго, месяц готовились, делали 2 шага, бросок и, в общем, настроены на победу. Першынство Рэспублікі Беларусь па міні-баскетболе сярод юнакоў 2014-15 гадоў нараджэння ў лістападзе пройдзе ў Мінску. Долучайтеся до наших суполок у социальных сетках и мессенджерах. Подписывайтесь на YouTube-канал телерадиокомпании «Витебск». Тут можно переглядеть любимые программы, поделиться новинами с сябрами и покинуть свои водгуки. На гэтым выпуск новин завершены. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. Убачымся у эфиры. По информации Витебского гидромета, у ближайшие сутки по области будет воблачно с прояснениями. Переважно без опадков, ночью и раницей местами туман. Ветер неустойливый слабый. Температура поветра ночью +1, +6, местами заморозки до -2. Днем +11, +16. У Витебску будет облачно с прояснениями без истотных опадков, ночью и раницей слабый туман, ветер неустойливый слабый. Температура поветра ночью +5, +7, днем +12, +14.